Яны розныя і адначасова падобныя, як у любой звычайнай сям'і, у іх адносінах таксама бывае ўсякае, але зараз яны шчаслівыя і задаволеныя. На абласны конкурс «Сем'я года» запрасілі дзяцей і бацькоў-выхавацеляў з 11 дзіцячых дамоў сямейнага тыпу. Геаграфія вельмі шырокая: Кармянскі, Жыткільскі, Светлагорскі, Лоеўскі, Нараўлянскі, Гомельскі раён і непасрэдна горад Гомель. За час існавання такія ўстановы неаднойчы дэманстравалі свае перавагі ў параўнанні з дзяржаўнымі інтэрнатамі. І, собственно, самыя обычныя прибитие вот обычных гигиенических норм, каких-то правил поведения, это все, естественно, более эффективно осуществляется в рамках семьи, нежели в рамках государственного учреждения. Это первый аспект. Второй аспект заключается в том, что ведь государство тоже имеет экономию. Перегружать вельми насыщенной программой удельников не стали. Выставы дитячих работ, визитная картка и семейный флешмоб. Для всех удельников предугледзелі специальные дипломы для пераможцаў кубок. Каб захаваць интригу до самого апошняга часу, призы и подарунки не показывали никому. Выключение зрабілі только для журналистов телерадиокомпании «Гомель». Ось гэта кубок пераможца 6-го областного конкурса «Сем'я года». Не вельми великі по памерах, але гэтага не менш каштоўны. Разом с кубком лепшая сім'я атрымае таксама диплом и подарунок. На гэты раз мультыварку. Бацькі-выхавацелі дзіцячых дамоў сямейнага тыпу кажуць, што выхоўваць некалькі дзяцей вельмі цяжкая праца, але і аддача ад яе ні з чым не параўнальная. Калі бачыш непадробную дзіцячую радасць і адчуваеш іх падзяку за пачуццё абароненасці і ўпэўненасці ў будучым, гэта не перадаць ніякімі словамі. У сям'і Васілія і Тасяны Рудніцкіх з вёскі Вільча Жыткільскага раёна зараз 8 непаўналетніх, яшчэ 5 выхаванцаў ужо сталі дарослымі, жывуць паасобку. Па словах бацькоў, яны нікога не выбіраюць специально и при наявности месяцев принимают усих. Урешься быть счастливым одному немогчимо. Некоторые даже в первый день говорят уже: мамочка, папочка, можно я буду тебя так называть? Ну, конечно, мы не против. Серьезных таких трудностей не было, потому что мы как-то относимся с любовью, детей принимаем такими, какие они есть. Поэтому у нас с Божьей помощью не трудно. Першае месца 6-го абласнога конкурсу «Сем'я года» атрымаў дзіцячы дом сямейнага тыпу Мітраховічаў са Светлагорскага раёна. З улікам таго, што правядзенне такіх спаборніцтваў ініцыятыва Гомельскай вобласці, рэспубліканскага этапу конкурсу пакуль няма. Хоць арганізатары ўпэўнены, у Мінску наш рэгіён быў бы прадстаўлены з годнасцю. Алексей Сінцюроў, Евген Макеенко, тэлерадыёкампанія «Гомель».